Партызаны, партызаны, беларускія сыны, за няволю, за кайданы, рэжце гітлерцаў паганых, каб не ўскрэслі век яны. Клічу вас я на победу, хай вам шчасцем свецяць дні. Выразайце людаедаў, каб не стала іх і следу на святой нашай зямлі. Лютуе Гітлер ашалелы, яму ў Германіі зацесна. Яму пад ногі дай свет цэлы, хай гіне ў муках свет балесных. На Беларусь, маю радзіму, як шакал рынуўся галодны. На Беларусь, што ў лета і зімы жыла шчаслівая, свабодная. Мой край расквечаных прастораў сваім салдацкім топча ботам. Ох, і адпомсціць за ўсё гора народ, за кроў, за сон пад плотам. Ачысцім наш лес і поле ад Гітлера, ад яго бандаў. Зноў будзем шчасце мець і волю ў сваіх адноўленых прысадах. Загоім раны, адбудуем свае сялібы зруйнаваны, сваю краіну маладую святлом асвецім нечуваным. Мой милый товарищ, мой лётчик, возьми меня урэшце с собой. Цяпер не малы я ўжо хлопчык, сам раз лететь разам у бой. Змяцём з беларускіх загонаў паганыя банды прыблуд. Край вызвалім родны з палону, нямецкіх пазбавімся пут. Край родны, абняты агнішчам пажару, звініць ланцугамі скаваны народ. Адно партызаны кровавою карай частуюць фашысцкай арміі зброд. Адно толькі ў небе на вальні варожай прарочаць пагібель і смерць груганы. О край беларускі, о край мой прыгожы, цябе твае выбавяць хутка сыны. Беларуская інтэлігенцыя усе свае веды, усе сілы свайго творчага разуму аддае на вялікшай справе, барацьбе за гонар і свабоду, незалежнасць і цэласнасць дзяржавы. Беларуская літаратура на працягу ўсей сваёй гісторыі была, ёсць і будзе вострай і грознай прыладай у барацьбе супраць крывавых прыгнятальнікаў. Работнікі мастацтва, хто зброю ў руках, а хто сваім мастацкім словам, музыкай, малюнкам дапамагаюць біць захлятага ворага. Усе они являются удзельнікамі вялікай отчиннай вайны. Ты народ вялікі і магутны, бо ты праз доўгія вякі пранёс, захаваў і давёў да слаўных вяршынь сваю нацыянальную культуру і свой нацыянальны твар. Ты народ гераічны, бо за ўсю сваю гісторыю ты даў многа вядомых і невядомых герояў, якія змагаліся за тваю самастойнасць, за тваё чалавечае права. Твае лепшыя сыны, твае героі заўсёды былі людзьмі з ясным розумам і вялікай душой. Твае шчаслівыя людзі, як поўныя гаспадары ў сваім доме, даглядалі і выпешчвалі сваю зямлю і сваёй вольнай працай узбагачалі сваю радзіму, сваю мілую Беларусь.